Спадарства, і сёння госці нашага эфіру. Валер Мацкевіч, прадстаўнік спісу нумар 2, еўрапейскі выбар. Вітаю. Добрый вечер. На сувязі Тацяна Мартынова са спісу нумар 3, хопіць баяцца. Добрый вечар. Вітанечкі всім. І Алексей Кірыенка, прадстаўнік спісу нумар 5 аб'яднанай грамадзянскай платформы. Добрый вечар. Шановні глядачі, у часі нашої ютуб-трансляції триває онлайн-галасування. І ми задаємо питання, чи виступ вам подається найбільш переконавчий. Тут говорка навіть не про підтримання, а менавіта про виступ, про аргументы. Адзначу таксама, што мае пытанні і адказы падчас сённяшняга нашага такога спаткання ідуць у парадку нумароў выбарчых спісаў, якія яны атрымалі падчас лёсавання 2, 3 і 5. Будзем разам прытрымлівацца гэтага парадку і адведзенага часу для адказу. А цяпер кожны прадстаўнік мае 2 хвіліны на самапрэзентацыю. І, уласна, пытанне, чаму вы ідзяце на гэтыя выбары, якія задачы перад сабой ставіце. І першыя 2 хвіліны мае спадар Валер Мацкевіч, прадстаўнік спісу нумар 2, еўрапейскі выбар. Прывітанне, шановныя беларусы, прывітанне сябры. Я Валерий Мацкевич, я лідар спісу еўрапейскі выбар. Я такі ж, як і вы. Я хачу, каб мы з вами мелі лепшую долю для сябе і для сваіх дзяцей. І каб не сорамна было напрыканцы часоў паглядзець у твар і у вочы нашым унукам. Я цяпер знаходжуся, як і многія з вас, у вымушанай міграцыі. Акрэсціна, Жодзіна, пасля праз палескія балоты ва ўкраіну, цяпер Польша. І як у многіх з вас, у большасці, ва ўсіх я перакананы, Беларусь жыве у сэрцы. Еўрапейскі выбар – гэта пра нас, пра беларусаў. У нашым спісе няма выпадковых людзей. Мы эксперты, мы прафесіяналы, мы людзі, якія маюць велізарны досвед працы як у Беларусі, так і ў еўрапейскім звязе. Мы тыя, хто менавіта цяпер, менавіта зараз прыносіць вымяральны і адказны вынік. І мы маем тры прыярытэты, нязменных прыярытэты. Гэта канкрэтную дапамогу, якую мы аказваем тут і цяпер нам, беларусам. Гэта наша інвестыцыя ў будучыню дэмакратычнай Беларусі. І таксама гэта нашы высілкі, якія мы робім для таго, каб зберагчы еднасць дэмакратычных сіл. Што такое еўрапейскі выбар? Еўрапейскі выбар – гэта 140 студэнтак, якія вучацца ў бясплатнай школе для жанчын. Еўрапейскі выбар – гэта супрадзеянне дэпартацыі па запыце Інтэрполу. Еўрапейскі выбар – гэта калі мы ствараем рэальнае месца працы для беларусаў ужо сёння. Дзякую. Цяпер свае 2 хвіліны на самапрэзентацыю мае Тацяна Мартынова, прадстаўніца спісу нумар 3. Хопіць баяцца. Калі ласка. Витанечки всем. Это не первые мои дебаты, и я прошу прощения у тех, кто смотрел предыдущий, я немножко повторюсь. Я иду в Координационный совет, потому что право голоса сегодня есть у каждого белоруса, а вот право легитимного голоса можно получить только пройдя через процедуру выборов. Я не настолько милая, как предыдущий спикер, да, Валерий Мацкевич или все остальные. Я достаточно резкая. Мой голос достаточно громкий в Ютубе, но вряд ли на мой Ютуб подписана Урсула фон дер Ляйен, Боррель, Мерц, Коул, Кристофер Смит, я думаю, подписан, как и, в принципе, американское посольство и некоторые члены Госдепа, которым мы в свое время имели доступ для того, чтобы доносить до них повестку демократических сил Республики Беларусь. Нынешние не все, поэтому если гора не идет к Магомеду, значит, Магомед должен идти к горе, чем я, собственно, и занимаюсь. Я прорываюсь в вот этот политический мир, сидя, да, как вы видите, сегодня в Киеве, а не в Варшаве, Вильнюсе или Вашингтоне, для того, чтобы доносить до этих людей то, что как живут белорусы внутри страны и за ее пределами. Я тот человек, который не аффилирован никем, я не политический активист, я гражданское общество, я не завишу ни от чьих денег и ни от чьих грантов. Мне плевать, что пропало $150 000 КС.
Я в них не заинтересована. Я заинтересована только в одном, чтобы не снимались санкции, чтобы люди не торговали другими людьми, чтобы Лукашенко не стал рукопожатным и не смог перевернуть страницу. Потому что от этого зависит наш прекрасный Координационный совет. Каким бы он ни был, можно кидать в нас камни, останется навсегда парламентом в экзиле, либо же он все-таки когда-нибудь вернется в Беларусь, переедет домой. Только от этого, от того, пойдут туда вменяемые люди, которых будут уважать наши европейские партнеры, зависит, насколько свободной станет Беларусь в будущем и как быстро это Дякую, произойдет. К спадарня сожалению, Тацяна. у меня нет тайминга, поэтому... 2 Цяпер минуты свой закончились, час правильно? на выступ так. Дзякую, спадарня Тацяна. Цяпер свой час мае Алексей Кірыенка, прадстаўнік спісу нумар 5, аб'яднаная грамадзянская платформа. Дякую. Вітаю господарство. Меня зовут Алексей Кириенко. Я представляю об'єднану громадянську платформу номер 5 у виборчих бюлетенях. По-перше, хотілося б казати, з якою метою ми йдемо у Координаційну раду. Я лишу, що мета у всіх кандидатів у раду, яна одна. Це вольна, демократична і незалежна Білорусь. У нас криху різний погляд на методи досягнення цієї мети. І тому ми ділимося на списки. Але мета у нас у всіх одна. І ось потому ми йдемо у Координаційну раду не для того, каб сесть там раздор, хаос, дзяліць нейкія ресурсы, грошы ці ўплыў. Мы ідзем, каб працаваць і супрацоўнічаць, каб займацца парламенцкай дзейнасцю. А чым павінен заниматься парламент? Ён павінен распрацоўваць законапраекты, рыхтаваць рэформы, рыхтаваць праекты законаў. І вось гэтым менавіта мы і павінны займацца. І мы заклікаем супрацоўнічаць з намі. Колькі бы нас не прайшло ў Координаційную раду з нашага спіску ці з іншых спіскаў, мы адкрытыя да супрацоўніцтва. У нас ёсць моцная каманда прафесіяналаў, кожны ў сваёй сферы, сацыяльнай сферы, у Канстытуцыі, у распрацоўкі закона па люстрацыі і гэтак далей. Напрыклад, Канстытуцыю у нас занимаецца Анатоль Лябедька. Силовым блоком у нас займаецца лідар нашага спісу номер 5 Миколай Козлов. Эканамічнымі пытаннямі у нас займаецца Ярослав Романчук, Павел Данейка і іншыя. І гэтак далей. І вось у чым мой месседж. Давайте аб'ядноўвацца, калі у вас ёсць добрыя ідеі. Мы таксама гатовы выслухаць, мы таксама гатовы працаваць па ім. Хопіць гэтых раздораў, лепш дадзім адзін адному 5. Дякую. Дзякую вялікі, спадар Алексей. Цяпер мы пераходзім да наступнага этапу. Я, як вядоўца, задам па адным пытанні кожнаму удзельніку, якое датычыць праграмы вашага спісу. І на адказ у вас зноў будзе таксама 2 хвіліны. Парадак такі самы, як на першым слове. І першае пытанне я кірую да Валера Мацкевіча. Цытата з праграмы дзеянняў выбарчага спісу «Еўрапейскі выбар». Падтрымка палітвязняў і пацярпелых ад рэпрэсіяў, людзей з інваліднасцю, жанчын, якія пацярпелі ад хатняга гвалту, ветэранаў і іншых уразлівых групаў, адвакавання іх правоў і інтарэсаў, садзейнічання іх легалізацыі, рэабілітацыі, рэсацыялізацыі, доступу да адукацыі, працы і сацыяльных паслуг. Канец цытаты. Спадар Валеры, якія канкрэтныя дзеянні будуць стаяць за гэтымі агульнымі словамі, як іх можна будзе вымераць? Іх будзе вельмі проста вымераць, таму што у нашым спісе сёння з намі ёсць таксама і Вольга Зазулінская, якая з'яўляецца вельмі вопытнай праваабаронцай і таксама цяпер займае пасаду прадстаўніцы ў аб'яднаным пераходным кабінеце па сацыяльных пытаннях. І адначасова з тым яна мае некалькі вельмі дакладных праграм па дапамозе тых групаў, якія былі вамі пералічаны. Гэта і былыя ветэраны, гэта і былыя палітвязні і іх сем'і. І ўжо сёння мы маем канкрэтныя вынікі, канкрэтныя сем'і, якім здзейснена гэтая дапамога, канкрэтныя палітвязні былыя, якія выйшлі як даволі даўно, так і нядаўна. Таксама у нас у спісе Ірына Маклейн, якая працуе прафесійна
і мае вялізны вопыт і адпаведную адукацыю па працы з уразлівымі групамі, у тым ліку з сем'ямі, дзе выхоўваюцца дзеткі з пэўнымі асаблівасцямі. І мы ладзілі некалькі ўжо такіх мерапрыемстваў тут у Варшаве. Вельмі такі цудоўны рэзананс атрымалі гэтыя мерапрыемствы. Таксама Павел Мар'еўскі, не забываем, дзеючы віцэ-спікер. Гэта таксама былы ветэран і дзеючы чалец нашай фракцыі і спісу нумар 2 «Еўрапейскі выбар». Гэта чалавек, які, хто калі не ён, хто лепш за яго ведае праблемы, выклікі, з якімі сутыкаюцца ветэраны, і праз пэўныя калабарацыі і праз тую арганізацыю, якую ён таксама зарэгістраваў, ён ажыццяўляе сваю дзейнасць па канкрэтнай дапамозе сваёй мэтавой аўдыторыі. Дзякуй вялікі за гэты адказ. Змясціліся нават карацей, чымся 2 хвіліны. Наступнае пытанне да гаспадарні Тацяны Мартынавай. Тут зноў працытую дэкларацыю прынцыпаў фракцыі «Хопіць баяцца». Спіс нумар 3. Праграма па-беларуску не апублікаваная, таму я вымушаны быў сам зрабіць пераклад. Цытата. «Не трэба мець ілюзіяў, пакуль улада ў Беларусі ўтрымліваецца сілай, імя якой рэжым Александра Лукашэнкі, ніякая іншая сіла на зямлі не вырве краіну з арбіты Расіі». Гаспадарня Тацяна, пасля такой канстатацыі, якая мэта вашай дзейнасці, што канкрэтна вы будзеце рабіць дзеля дасягнення мэтаў? Калі ласка. Я думаю, что моя аудитория прекрасно знает, что я не популист и не люблю слов, которые летят по ветру, ртом в ухо в YouTube, которые стирают уши наши зрители и глаза. Никакая сила, кроме военной, не вырвет Беларусь из объятий России, пока там Лукашенко. Дикси. Когда Коул говорит о том, что Лукашенко стремится, это произошло буквально вот событие вчерашнего дня, Лукашенко стремится в европейскую семью, граждане, со смеху варто. И поэтому давайте еще раз. Все, что мы можем делать сегодня, мы можем делать только на внешнем контуре. Но то, что мы будем делать на внешнем контуре, это важно. И важно, чтобы здесь присутствовали адекватные люди. Не политические активисты, а профессионалы, представители гражданского общества, юристы, журналисты, правозащитники, о которых, кстати, сейчас говорил Валерий Мацкевич, и другие люди, обладающие определенными навыками. Мне будет сложно в сегодняшних дебатах, например, найти какое-то количество конфликта с Валерием Мацкевичем. Мы достаточно хорошо друг друга знаем, уже работали вместе. Предыдущего товарища, не помню его имени, я вижу в первый раз, поэтому не знаю, у меня к нему будет пару вопросов. Но сейчас проблема не в том, что мы и как делаем сегодня внутри страны чисто технически, мы не влияем на эту ситуацию. Вопрос в том, как мы готовим переходный период в тот момент, когда мы сможем вернуться. По каким правилам мы живем, по каким инструкциям, каким образом туда попадают белорусы, что сегодня у нас с документами, как сделать так, чтобы 1 200 000 белорусов не стало международными бомжами. Проблем вагон. И именно ими сегодня должен заниматься Координационный совет. И это никакого отношения к свержению власти в Беларуси на данный момент не имеет. Дзякуй вялікі за ваш адказ. Далей пытанне да гаспадара Алексея Кіраенкі. І тут зноў цытата з праграмы спісу нумар 5 аб'яднанай грамадзянскай платформы. Мы слухаем людзей і дапамагаем вырашаць іх рэальныя праблемы, дакументы, адукацыя, праца, сацыяльная падтрымка, мова. Гэта канкрэтная дапамога, якая патрэбная беларусам ужо сёння, каб яны маглі жыць бяспечна і годна. Пытанне, гаспадар Алексей, якія канкрэтныя дзеянні стаяць за гэтымі агульнымі словамі і як іх можна памераць? Да, дзякуй вялікі за добрае пытанне. За задавальненнем адкажу. Мы ўжо зараз у нас ёсць пэўныя рэзультаты нашай дзейнасці. Мы, напрыклад, працавалі по сацыяльным напрамку, так, мы працавалі па тым, каб па канвертацыі пенсій, так, якія атрымлівалі беларусы у нашай краіне і якія яны страцілі, з'ехаўшы за мяжу. Так, і тут мы дабіліся пэўных рэзультатаў, гэтым занімаўся Шанцаў Владзіміра Шчыльца, палітрады нашай аб'яднанай грамадзянскай партыі, аб'яднанай грамадзянскай платформы.
Вось. Зараз мы працуем над тым, каб забяспечыць роўныя умовы пры працаўладкаванні беларусаў за мяжой. Таму што зараз да нас даходзяць чуткі, што пры прыёме на працу нероўныя умовы для беларусаў, для украінцаў, для малдаванаў, і ёсць пэўная дыскрэдытацыя беларусаў в некаторых краінах, і мы над гэтым актыўна працуем. Наш лідар Мікалай Казлоў каля месяца назад падымаў гэтае пытанне ў еўрапейскім парламенце, і мы працягваем гэтым занимацца. Вось толькі кропкай з таго, што мы зрабілі, робім і будзем рабіць. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадар Аляксей. Цяпер мы пераходзім бадай да найцікавейшай часткі сённяшняга эфіру, бо гэта блок узаемных пытанняў, калі ўдзельнікі наўпрост задаюць пытанне адно аднаму. Тут будзе 30 секунд на фармулёўку пытання і 1,5 хвіліны на адказ. І першы паводле чаргі пытанне задае Валер Мацкевіч да Таццяны Мартынавай. Калі ласка. Куды глядзіць, якая у нас камера? Спадарня Таццяна, я вельмі паважаю ваш выбар і тое, што вы амаль 6 гадоў, наколькі мне вядома, бесперапынна знаходзіцеся ў Кіеве. Нават у той час, калі туды ляцелі сотні ракетаў, на жаль, з тэрыторыі Беларусі, і вось апошнія актыўныя дзеянні ад агрэсара. Скажыце, калі ласка, а чаму вы да сёй пары застаецеся ва ўкраіне? Чаму не пераехалі ні ў Польшу, ні ў Літву, ні іншую краіну? Дякую за запытание, Валер. Два ответа, они немножко связаны и не особо между собой. Первое. Когда я была вынуждена в 2020 году уехать из Беларуси, вы помните, да, создатель массового политического движения «Хватит бояться», естественно, мне вслед полетело, что я его создала и сама убежала. Но мой выбор был осознанный, потому что там бы 100% я села в тюрьму, потому что ко мне уже пришли, дементоры уже налетели, положили меня мордой в пол. Меня предупредили, я успела выехать. Потому что я была уверена, что я в той части, в безопасности, имея уже достаточно большую аудиторию и право говорить, буду гораздо более полезной, чем в тюрьме. То, что касается ситуации с Украиной, ровно наоборот. Здесь убьют вас или нет, это еще очень большой вопрос. То есть как бы нет стопроцентной гарантии попадания в меня шахидом или ракетой, а вот пользы я здесь могу привести и принести в разы больше, потому что большинство белорусов, в том числе активных белорусов, 24 февраля 2022 года стартануло на выход. И я здесь из говорящих белорусов осталась практически одна с аудиторией. И здесь моя миссия, которую я выполняю уже с первых дней моего пребывания в Украине, а это и с 2020 года тоже, это я не даю возможности поссорить украинские и белорусские народы. А это именно часть цели ФСБ. Я рассказываю украинцам про то, какие клевые белорусы, и я рассказываю белорусам про то, какие клевые украинцы. И я делаю это искренне, потому что это так и есть. Спадарня Таццяна, дзякую за ваш адказ. І цяпер ваша магчымасць задаць пытанне Аляксею Кірыенку. Так, сейчас дякую. Стоп, старт. Алексей, два вопроса. Ну, во-первых, вы сказали, что экономикой в вашем списке занимается Ярослав Романчук и Павел Данейко. Знаете ли вы, что на предмет экономического видения будущего Беларуси Романчук и Данейко стоят на абсолютно противоположных позициях? И эти два человека одновременно поубивают друг друга в момент, когда вы будете формулировать экономическую повестку будущей Беларуси. И второй. Равные права для працаўладкавання в стране, где вы не имеете права голоса. Как вы собираетесь это делать? Дзякуй. 1,5 хвіліны, Аляксей Кірыенка, адказвайце, калі ласка. Дзякуй вялікі за такія пытанні. Па-першае, па эканамічных пытаннях хочу адказаць, што не толькі Ярослав Романчук і Павел Данейко займаюцца пытаннямі эканомікі, у нас шмат і другіх эканамістаў, і я не на 100% згодны, што яны прама супрацьлеглыя ў пытаннях эканомікі. Таму што Я делала очень много программ по этому поводу.
с Романчуком в Спадарня том Тетяна, числе. цяпер час Когда мае он спадар отказывался Алексей. с Данейкой Спадарня Тетяна, выходить. цяпер час мае спадар Алексей. Калі ласка. Добра, і дагэтуль нам удавалася распрацоўваць эканамічную праграму, дзе-то мадэрировать, браць, скажем так, лепшае за іх праграму і находзіць кансенсус. І тая эканамічная праграма, якая зараз існуе ў нас зараз, якая была распрацована яшчэ на платформе аб'яднанай грамадзянскай партыі ўнутры Беларусі, яна зараз існуе, і яна зараз актуалізуецца кожны год. Там, дзе гэта патрэбна, мы падключаем пэўных эканамістаў. Дзесьці Ярослава Романчука, дзесьці Павла Данейка, дзесьці, напрыклад, Льва Марголіна і гэтак далей. Так, наконт другога пытання, то тут я ўжо часткова адказаў. Мы камунікуем за прадстаўнікамі парламентаў дэмакратычных стран, дзе мы сутыкаемся з сацыяльнымі праблемамі нашых грамадзян. Напрыклад, гэта Літва, гэта Польша, гэта Еўрапарламент, это наднацыянальны, так. Вось, і якія поспехі мы тут, канешне, маем. Спадар Алексей, дзякую вам за адказ. І цяпер ваша чарга задаць пытанне Валеру Мацкевічу. Дякую, спадар Валер. Вось у мяне такое пытанне будзе. Я ведаю, што некалькі чальцоў вашага спісу таксама састаяць у пераходным кабінеце. Хаця Координацыйная рада, яна павінна кантралировать пераходны кабінет. І не малі тут якіх супярэчнасцей, і, мабыць, камусь іншаму даць шанс з вашых людзей, вось, замест тых, хто ўжо ў кабінеце састаіць. Я думаю, што шанец мусіць даваць беларускі народ, людзі, беларусы, якія будуць прымаць удзел у галасаванні, і тыя людзі, якім яны аддадуць большасць галасоў, яны і варты ўвайсці ў Координацыйную раду. Што да пытання вельмі папулярнага, на якое ёсць дасканалы адказ, я думаю, што вы, як адукаваны чалавек, ведаеце і польскі вопыт, і літоўскі, і чэшскі, іншых еўрапейскіх паспяховых і эканомік, і дэмакратый, дзе сябры ўраду з'яўляюцца таксама і дэпутаты парламенту. І гэта якраз такі і ёсць народны кантроль. Гэта якраз такі і ёсць магчымасць працаваць, будучы абранымі, і справаздачыцца не толькі перад Координацыйнай радай, але таксама і перад беларусамі. І якраз вось у нас у спісе Аліса Рыжыченка, якая з'яўляецца прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінета па эканоміке і фінансах, якая нядаўна прэзентавала праект трансфармацыі, эканамічнай трансфармацыі Беларусі. Яна мае цудоўныя стасункі працоўныя як са спадаром Романчуком, так і Данейкай. Я думаю, якраз яна вось вашых чальцоў і памірыць абавязкова паміж сабой. Дзякую вялікі. Дзякую вялікі. Цяпер спадар Валер Мацкевіч можа задаць пытанне Алексею Кірыенку. Алексей, я, як чалавек, які ўжо больш за 25 год, скажем так, неабыякава да лёсу нашай краіны, і яшчэ ў далёкім 99-м годзе удзельнічаў і ў маршы свабоды, і стварыў тады у сваім горадзе такую арганізацыю, як «Малады фронт». Для мяне вельмі чутлівае пытанне, калі першым пунктам вашай праграмы ёсць дэмантаж рэжыму. Гэта не пакідае абыякавым з розных пунктаў гледжання, але першае гэта практычныя метады, якімі вы збіраецеся дасягаць сваёй І час на пытанне скончыўся, спадар Алексей, калі ласка. Да, дзякую вялікі, Валер, за добрае пытанне. Тут я адкажу так, што першы пункт нашай праграмы, ён павінен адпавядаць нашай галоўнай мэты, пра якую я гаварыў у сваём уступным слове. Так, наша мэта – гэта дэмакратычная, незалежная Беларусь. І мы з'яўляемся рэалістамі, чальцы нашай платформы, нумар 5. І мы разумеем то, што мы можам зрабіць для гэтага. Зараз, канешне, мы абмежаваны ў нашых магчымасцях.
але зараз у нас ёсць возможность ціснуць на гэты рэжым з-за мяжы. Мы являемся чальцамі Еўрапейскай народнай партыі, для нас адкрыты кабінет вышэйшых палітыкаў у Еўразвязе, у Вялікай Брытаніі, у Злучаных Штатах. Праз гэта мы павінны ціснуць на рэжым Лукашенка і вось так давіць і дабівацца таго, каб Беларусь нашай мары, яна набліжалась до нас. Дзякую за гэты адказ. І цяпер Алексей Кірыенка мае час 30 секунд на пытанне Таццяне Мартыновай. Дякуй. Тетяна, рады пазнаёміцца з вами. На жаль, дагэтуль з такім таварышам, як вы выразіліся, як я, вы не былі знакомы. Але вось я чуў пра вас, пра вашу каманду шмат добрага, у тым ліку пра тое, што вы адкрыты да пазітыўнай, канструктыўнай камунікацыі. І хацеў бы запытаць, ці гатовы вы да такой камунікацыі, напрыклад, з нашым спісам, а если так, то па якім пытанням? Спадарня Таццяна, ваши 1,5 хвилины. Итак, я готова на любую коммуникацию, конструктивную, неконструктивную, в зависимости от того, конструктивной либо неконструктивной, я считаю некую идею, некое действие, которое либо является общей повесткой Координационного совета, либо является повесткой какой-либо из фракций. У меня есть определенные задачи, с которыми я иду в этот созыв. Задача номер 1 – убрать из секретариата Кравцова, потому что этот беспредел мне уже надоел. Задача номер 2 – коалиционное большинство должно быть коалиционным большинством, а не просто пожеланием, если кому-то вдруг что-то понравилось или не понравилось. Если мы создаем большинство и двигаем санкции, давление на режим и все то, о чем вы прекрасно сказали только что. Третье, и очень важное для меня. Я не люблю популизма. Я не понимаю, о каких экономических программах мы можем говорить сегодня, когда непонятно, в какой ситуации, в каком положении будут экономики нашей страны, стран, которые вокруг нас в момент, когда у нас появится окно возможностей. На мой взгляд, сегодня мы можем, повторюсь, делать всего 3 пункта. Первый – белорусы за рубежом. Давление на Лукашенко путем санкционного давления, перекрытием, экономическим эмбарго и всем тем, чтобы додавить эту гадину. И третье – готовить переходный период. Это все. Больше мы не влияем ни на что. Дзякуй вялікі за гэты адказ. І цяпер, спадарня Таццяна, вы маеце магчымасць задаць пытанне Валеру Мацкевічу. О, еще одно пытание Валеру Мацкевичу. Валер, а где вы были 8 лет? В том смысле, что я, прошу прощения, мы на «ты», да, я не буду выделываться. Значит, я знаю про тебя очень много, и мы с тобой много общались, работали вместе, поэтому у меня нет с тобой разногласий, у меня нет смысла, да. Вот этого товарища я впервые вижу. Может быть, он хороший, не знаю, пока не поняла. Но я вдруг вспомнила, что, я не знаю, где ты был в 2020 году и что ты делал. Дзякуй, спадар Валер, ваши 1,5 хвилины. Дзякуй, Таццяна, за такое пытанне. У мяне нават пачаліся такія карцінкі перад вачыма пралятаць 2020 года. Як я сёння ўжо узгадаў у дыскусіі з Алексеем, я даволі доўга у працэсе, на шчасце ці на жаль, змагання з рэжымам ад свайго юнацтва з 99-го года, калі яшчэ студэнтам у родным горадзе Бабруйску я запачаткаваў малады фронт, тады юнаком пад кіраўніцтвам Паўла Северынца, чалавека знаёмствам і сяброўствам, з якім я вельмі ганаруся. І, канешне, разумеючы кантэкст, вось 20-й год, калі былі вылучэнні пэўных кандыдатаў, я зразумеў, што не магу заставацца ў баку і што гэта шанец такі лёсавызначальны для нас, як для нацыі, праявіць сябе. І гэты шанец мы мусім выкарыстаць не ў залежнасці ад пэўных палітычных густаў ці флангаў, левых ці правых. І таму так я далучыўся да
перадвыбарчай кампаніі у выніку апынуўся ў адзіным штабе Святланы Ціхановскай, дзе у мяне была вельмі зразумелая роля, і я ганаруся тым, што я прымаў удзел у тым, што наш пратэст ён меў такі дэмакратычны і патрыятычны характар. Дзякую за гэты адказ, спадарства. І мы падыходзім да завяршэння нашай сённяшняй сустрэчы. Фінальнае слова кожны з удзельнікаў будзе мець 2 хвіліны, і у тым самым парадку паводле лёсавання нумары. Валер Мацкевіч, прадстаўнік спісу нумар 2, еўрапейскі выбар. Калі ласка. Паважаныя сябры, я разумею, што за час гэтай кампаніі вы пачулі шмат розных добрых, прыгожых словаў. Некаторыя з іх чапляюць вашае сэрца, некаторыя ўжо, напэўна, нават раздражняюць. І ведаеце, я хачу вам сказаць шчыра, ад усяго сэрца. Назірайце за справамі, правярайце інфармацыю і дайце сабе яшчэ адзін шанец. І для мяне вельмі каштоўна тое, што вы застаецеся беларусамі, тое, што вы прыкладаеце намаганні, каб кожны дзень прачынацца, адкрываць навасную ленту, заходзіць у мясцовыя чацікі, падтрымліваць адзін аднаго і давяраць нам, тым, хто цяпер вырашыўся, каб працягваць займацца палітычным працэсам і ўплываць на сітуацыю, у тым ліку і ўнутры краіны. Са свайго боку магу сказаць, што за апошнія толькі некалькі месяцаў я правёў дзесяткі сустрэчаў з еўрапейскімі палітыкамі для таго, каб пераканаць іх, каб да нас, да беларусаў, ставіліся ў пытаннях мабільнасці і віз не так, як да грамадзян Расіі. І, як я ўжо сказаў, кожны чалец нашага спісу робяць вельмі канкрэтныя і вымяральныя рэчы. Можа, не кожны дзень пра гэта паказваюць у СМІ, але гэта рэальныя дзеянні ўплыву. І я ведаю і веру, што прыйдзе той час, калі рэжым падзе. Я ведаю і веру ў тое, што і ГУБОПік, і КДБ прадстане перад правасуддзем. Але сёння і цяпер наша задача прыносіць вельмі вымяральны і адчувальны вынік. Для таго, каб мы з вами тут маглі зрабіць усё магчымае, каб застацца еднымі і гатовымі да пераменаў. Дзякую, спадар Валер. І цяпер 2 хвіліны на падсумаванне мае спадарня Таццяна Мартынова, прадстаўніца спісу нумар 3. Хопіць баяцца. Дякую. Когда в 2020 году, 13 мая, я создавала свое движение «Хватит бояться», это была всего лишь группа в Фейсбуке. И я не очень верила, что белорусы под своими лицами, со своими именами и фамилиями скажут «нет Лукашенко». Но это случилось. С тех пор это моя ответственность. Группа в 50-60 тысяч человек в Фейсбуке – это было самое крупное политическое сообщество. Да, нас забанили. Ну что делать? Мы остались. И список «Хватит бояться», он для того и существует, для того, чтобы быть субъектом. Народ не субъект, к сожалению. Слово «народа» мы могли сказать на улицах, но мы не можем вести переговоры с нашими партнерами, будучи просто народом. Поэтому движение «Хватит бояться» переросло во фракцию «Хватит бояться». Каждый день я выхожу в эфир на своем канале и говорю «Шалом православный», витаю католики, нато в хату, дорогие соотечественники, витаю шановные друзья украинцы. В моем Фейсбуке, в моем Ютубе комментарии на нескольких языках. Я знаю, что люди верят мне, я знаю, что меня слушают, и я знаю, что для многих я авторитет. Но я не блогер в том смысле, в каком все привыкли понимать. Я, наверное, даже не столько политический аналитик, сколько я лидер мнений, сколько я человек, за которым идут люди. И как бы мне не хотелось пойти жить свою жизнь, перестать психовать, нервничать, участвовать в каких-то непонятных историях, быть преследуемым 2 спецслужбами одновременно, этот крест, который я на себя уже взвалила, и отказаться от него я не могу ни по каким причинам. В том числе, в первую очередь, по-нравственным. Дзякую за падсумаванне. Спадарня Таццяна Мартынова, спіс нумар 3. Хопіць баяцца. Цяпер апошняе слова мае спадар Алексей Кіраенка, прадстаўнік спісу нумар 5, аб'яднаная грамадзянская платформа. Дякую вялікі. Спадарства,
Шчыра кажучы, я рыхтаваў спіч так мінулыя 2 дні, але на шляху сюды я вырашыў казаць больш усё ж ад сябе, больш ад сэрца, чым вось якія-небудзь вельмі правільныя ці якія-небудзь папулісцкія рэчы, так? Дык вось, я з'ехаў з Беларусі адносна нядаўна, толькі ў кастрычніку мінулага года, і я бачыў, што адбываецца зараз у Беларусі. Гэта падзенне ўзроўня жыцця, гэта падвышэнне цэн, гэта масавы наезд расіян да Беларусі, гэта цэны на нерухомасць, якія зараз скакнулі да нябёс. Гэта расіяне, якія ведуць сябе ў Беларусі як гаспадары. І вось таму, сябры, мы зараз павінны не прыпыняць наш ціск на рэжым Лукашенка, таму што нічога не змяняецца ў лепшы бок. Вось чаму мы павінны ціснуць і ціснуць. І паўтарусь, у нас у аб'яднанай грамадзянскай платформы нумар 5 у нас ёсць для гэтага інструменты. Мы можам ціснуць з-за мяжы, ціснуць праз ведучых палітыкаў Еўропы, Вялікай Брытаніі, Злучаных Штатаў і гэтак далей, праз міжнародныя арганізацыі. І другое, мы павінны рыхтавацца, як тут ужо правільна казалі, мы павінны рыхтавацца да новай свабоднай Беларусі. І гэта не папулізм. Калі мы гаворым, што мы распрацоўваем эканамічныя рэформы да новай Беларусі, гэта не папулізм. Рэформы могуць быць розныя. Так, мы павінны быць падрыхтаваны да розных сцэнароў, але гэта ўсё павінна быць. Таму мы прызываем далучацца да нас, і мы гатовы супрацоўнічаць. Лепш дадзім адзін аднаму 5.